Вітаю вас, мои дорогие аматоры поэзии. Я працягваю напаўняць плейліст мае вершы, працягваю агучваць вершы з маёй першай кнігі «Вясна ў кароткім паліто». Яна выйшла ў 2006 годзе. Вядома, з таго часу стаўленне да многіх вершаў з гэтай кнігі змянілася. Яны мне падаюцца, некаторыя смешнымі, некаторыя наіўнымі, але ёсць тыя, якія можна агучваць. І вось адзін з іх я сёння пачытаю. Верш называецца «Верасень». О, як табою пахне верасень, як страшна мне яго ўдыхаць. Ты ў лістападзе ціха вернешся, цябе я не змагу спаткаць, ты ў дажджы звон маланкай вернешся, нясказанае мне сказаць. О, як табою пахне верасень, яго б да глыбіні спазнаць. Плейліст вершы я планую абнаўляць кожную пятніцу. Кожную пятніцу ў 19:00 слухайце новы верш і пажаданне добрых выхадных, паэтычных выхадных. Ось і сёння таксама пятніца, таксама пажаданне паэтычных выхадных. Да сустрэчы!